Выцінанкі гэта не толькі малюткія сняжынкі ці рамачкі пад абразы. Выцінанкі маглі быць вельмі вялікімі, напрыклад, такімі, як занавескі на вокны. Гэта адзін з самых танных і даступных матэрыялаў, который мог быць у беларускай вёсцы, асабліва ў такія часы, як паваенныя ці перадваенныя. Выразаць маглі з паперы альбо нават з газетаў. Вось такі быў матэрыял. Самыя вялікія выцінанкі – гэта, звычайна, занавесачкі на вокны. Яны маглі дасягаць каля метра даўжынёю і да паўметра шырынёю. Рабіліся яны найперш складаннем паперы ў гармонік і выразаннем. Але зразумела, што каб стварыць цікавы ўзор, проста гармоніка было недастаткова. Разварочвалі іх потым па аднаму і маглі наразаць уже кожную складачку, кожны элемент гармоніка ўжо асобнымі элементамі. І такіх элементаў магло быць да 20 на адной выцінанцы. Рэзалі выцінанкі раней нажніцамі з пружыннымі, которымі стрыглі авечак. Таму некай там дробнай такой асобы работы не было. Былі вельмі простыя такія яскравыя элементы. Трохкутнічкі выразалі, ланцужкі з ромбікаў, разеткі ў выглядзе круглых кветак нейкіх. На градзеньшчыне былі таксама выявы птушак. Галубочкі адзін на аднаго глядзелі, напрыклад.